48-й асобны батальён радыёэлектроннай барацьбы на сёння – адна з лепшых вайсковых частак заходняга аператыўнага камандавання. На працягу многіх гадоў военнослужачыя гэтага падраздзялення паказваюць высокія вынікі баявой гатоўнасці. Знакавай для батальёна падзеяй стала ўручэнне баявога сцяга. Так как в жизни любого человека есть особые дни, так вот и в воинской части. И сегодня боевое знамя для нас, людей военных, это символ доблести, чести, достоинства, мужества. Но еще для нас, как наследников великого народа-победителя, это, конечно, символ, связанный с победой. Таксама да дня спецыялістаў радыёэлектроннай барацьбы 48-й асобны батальён атрымаў сучасны комплекс інструментальнага кантролю, які быў распрацаваны і зроблены ў Беларусі. Ён дазволіць батальёну выконваць задачы па прызначэнні больш прафесійна і дакладна. Если вот посмотреть тактико-технические характеристики средств вооружения, хоть они называются, которые стоят в батальоне, но в его тактико-технических характеристиках нет таких слов, как уничтожение, поражение. У них в основном это защита, противодействие. И батальон, имея вот эти современные образцы на вооружении, сегодня будет выполнять именно задачи прикрытия войск командования от огневого поражения, защиты системы управления, ну и противодействия, конечно, и системы управления противника. Госці ўрачыстасці змаглі азнаёміцца з той тэхнікай, якая сёння ёсць на ўзбраенні 48-га асобнага батальёна радыёэлектроннай барацьбы. Гэта не толькі спецыяльныя станцыі далёкага назірання, але і самыя сучасныя комплексы кіравання беспілотнікамі і супрацьдзеяння ім і шмат іншага. Юрый Печур, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».